Вы глядзіце і слухаеце свабоду прэмію. З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Ці спрацуе канстытуцыйная рэформа, якую задумаў Лукашенко, і які наогул можа быць выхад з цяперашняй сітуацыі? Як доўга яна можа захоўвацца? Пра гэта мы паговорым з аналітыкам Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзімам Мажэйка. Добрый дзень, Вадзім. Прывітанне. Дык што, выглядае тых, хто казаў пра ціск Крамля на Лукашенку з мэтай правесці канстытуцыйную рэформу, мелі рацыю? Бо вось жа пасля 2 паездак у Сочы ў верасні Лукашенко такі правёў пацверджанне канстытуцыйнай камісіі. Улічваючы, што пратэст у Беларусі задушаны, грамадства затаілася, ніякая рэформа, у прынцыпе, Лукашенку была б не патрэбна, але ён усё ж пра яе гаворыць. Ну, канешне, здарылася пасля паездкі да Пуціна. Гэта не значыць за паездкі да Пуціна. І сапраўды мы не ведаем, у чым палягае сутнасць перамоваў паміж Лукашенкам і Пуціным, чым яна палягала раней, ці былі якія дамоўленасці, і калі былі, то у чым яны палягалі. Таму тут вялікая прастора для розных версіяў і канспіралогіі рознага кшталту. Але, на мой погляд, фактычна безадносна таго, аб чым Лукашенко і Пуцін дамаўляліся. Так ці іначай Лукашенко зацікаўлены ў тым, каб працэс нейкага палітычнага транзіту быў цалкам кіраваны самім Лукашенкам і праходзіў на карысць Лукашэнкі, а не на карысць кагосьці іншага, хай то Крамля, ці то беларускага народа, ці то кагосьці яшчэ. І таму, чаго б тут не цікавілася Расія, Лукашенко, канешне, будзе спрабаваць граць сваю гульню. І, мне здаецца, гэты працэс, ён фактычна стаў непазбежны ў 2020 годзе. Гэта не толькі інтарэс Расіі, якая ўсё ж таки зацікаўленая, каб не было нейкіх гучных выбухаў у Беларусі, такіх, як мы пабачылі ў 2020 годзе. Гэта і настрой беларускага народа. Ну, зрэшты, гэта і стан Лукашэнкі, бо, мне здаецца, цяперака пры ўсім пры тым, што б ён не казаў, ён казаў, што ён не аддасць уладу апанентам, але разам з тым ён паўтараў, што так, это апошні тэрмін, трэба сыходзіць, трэба калі заставацца, то не на пасадзе прэзідэнта, бо відавочна, што ён проста не здольны выйграць аніякія выбары. І з-за гэтага ён, канешне, як я і казаў, паколькі спрабуе Лукашенко перавярнуць сітуацыю неяк на сваю карысць, ён спрабуе знайсці магчымасць сыходзіць, не сыходзячы, то бок сысці з пасады прэзідэнта, але захаваць сабой некую усе магчымасці для ўлады. Ну, гэта, зрэшты, калі казаць вось на такую пасямейную, некую пакаленчаскую логіку, гэта ж фактычна такі умоўна стары дзед, які разумее, што главой сям'і ён ужо быць не здольны, і ён разумее, што ну так, трэба там камусь это перадаваць, але разам з тым лічыць, што ён жа самы разумны, ён адзін тут нешта ў жыцці разумее, таму хоча ўсім кіраваць. Таму, канешне, жаданне Лукашэнкі далёка не роўныя магчымасці, і мы ж зараз бачым, як вось гэтыя формы транзіта цяжка ім шукаюцца. Але так, ён, пэўна, выглядае так, што ён як узнутры сабе пагадзіўся з тым, што транзіт будзе, ну і зрэшты таму і фіналізуе цяпер. Акурат, калі пратэсты змяншаюцца, калі сітуацыя здаецца Лукашэнкам кантраляваная, то гэта акурат час, калі можна нейкія транзіты і праводзіць, не падчас жа мільёнаў людзей на вуліцы. Такім чынам вы думаеце, што ўсё ж можа быць і няма ціску Расіі? Ну, слушайте, вядома, такое можа быць. І ціск Расіі гэта ж такая рэч, як мы яго ўспрымаем. Тое, што ведаю, там Пуцін выставляе Лукашэнку ультиматумы, яго там трымае на дулі пісталета, альбо тое, што Расія проста зацікаўленая ў прасоўванні сваіх інтарэсаў, то, канешне, зацікаўленая. Было б дзіўна, калі б Расіі было просто, не было розніцы, што там у Беларусі адбудзецца. Тому Расія, канешне, спрабуе прасоўваць сваю пазіцыю, і гэта цалкам нармальна, гэта звычайная рэч у міжнароднай палітыцы. Але, я далёкі ад думкі, што Расія там цалкам кантралюе Лукашэнку, і, на мой погляд, ужо здае суверэнітэт вось заўтра. Зрэшты, як мы гэта чуем апошнія 20 год, разам з тым гэтага не адбываецца так. Ну, я часто думаю, што галоўнай мэтай Расіі з'яўляецца захаванне Лукашэнкі. Можна разважаць, падабаецца Крамлю варыянт з наданнем канстытуцыйных функцый штогадоваму ўсебеларускаму народнаму сходу, або не падабаецца. Але вось у мяне такое пытанне да вас. Ці не здаецца вам, што Кремль
задаволіцца любой імітацыяй канстытуцыйных зменаў Беларусі, каб проста мець аргументы для абароны Лукашэнкі ў размовах з міжнароднымі партнерамі Расіі. Можа быць, імітацыя гэта ёсць мэта Крамля, а Лукашенко ж так і так застанецца при Расіі, нікуды не дзенецца. Ну, мяркую, што у Кремль не надта зацікаўлены ў пошуку такіх рацыянальных, нейкіх разумных аргументаў для западных партнёраў. Неяк увесь час і па больш складаных тэмах Москва знаходзіць некую сваю, мякка кажучы, спецыфічную аргументацыю. І цяперака захаванне некага твару перад Захадам, на мой погляд, не ёсць вялікім прыярытэтам для Кремля. Але так, Кремль зацікаўлены ў пэўным пачатку любога, у чым я тут пагадзіўся, што любы працэс транзіта Кремль задаволіць болей, чым цяперашняя сітуацыя, бо, прынамсі, любое расхістанне лукашэнкаўскай сістэмы гэта некае акно магчымасцяў. І так, гэта будзе ў тым ліку акно магчымасцяў і для пратэстуючых, і для Кремля, бо любы час зменаў гэта час, калі ўсе гульцы думаюць, як бы гэта можна было скарыстаць на сваю карысць. І таму так Кремль разумее, што у цяперашняй сітуацыі Лукашенко можа застаецца там найбольш прымальнай альтэрнатывай не таму, што ён такі добры, такі зручны для Кремля, ну а таму, што Лукашенко фактычна ж ўсю сваю палітычную кар'еру працуе на тое, каб быць найлепшай альтэрнатывай для Кремля ў Беларусі, каб у Кремля не было некага лепшага прарасійскага кандыдата ці тым болей моцнай прарасійскай партыі. Лукашенко заўсёды ставіць Кремль у гэтую сітуацыю. І таму так Лукашенко бачыць, што зараз яму няма на каго іншага паставіць, а зрэшты таму Кремль і зацікаўлены, каб нейкія змены пачаліся і каб пачаўся пошук новай мадэлі, у якой будзе так ці іначай болей новых твараў, нават калі гэта будзе ўсебеларускі народны сход, цалкам такая эфектыўная пляцоўка, усё роўна у ёй будзе болей твараў, чым адзін. Усё роўна будуць нейкія новыя людзі з'яўляцца з нейкімі новымі магчымасцямі. І так Кремль, пэўна, таксама будзе бачыць у гэтым магчымасць на гэтых людзей уплываць, нейкія фарміраваць сваю групу ўплыву. Зноў-такі, я тут далёкі ад некага такого клеймення Кремля, што вось як яму гальба, што ён так робіць. Не, нармальна, што Кремль гэта будзе рабіць. Зрэшты, мы ўсе таксама будзем глядзець, як гэтыя змены, як новыя мадэлі, як імі можна скарыстацца для прасоўвання лепшай будучыні для Беларусі. Ну, якія б гэта дрэнныя мадэлі не былі. На жаль, мы жывем не ў ідэальным свеце. Але ў гэтым сэнсе, канешне, Кремль зацікаўлены ў зменах, але, мне здаецца, у першую чаргу, як бачачы ў іх некую магчымасць для прасоўвання сваёй пазіцыі новай, менавіта ўнутры Беларусі. Як вы ацэньваеце фактор заходніх санкцый, іх уплыў на ўнутрыпалітычную сітуацыю ў Беларусі? Дасягаюць яны сваёй мэты ці штурхаюць Беларусь у Расію? Ну, па шырасці, уплыў заходніх санкцый на дынаміку ўнутрыпалітычных падзеяў у Беларусі заўсёды быў значна меншы, чым гэта спрабавалі прадставіць як аматары санкцый, гэтак і іх праціўнікі. І калі некаторых ацомаў паслухаць, дык проста санкцыі альбо там заўтра уратуюць Беларусь, альбо заўтра яе пахаваюць, я далёкі ад тых думак. Фактор санкцый, безумоўна, грае пэўную ролю, але далёка не рашаючую. Не з-за санкцый Лукашенко ішоў на парус з Расіяй, і ў 99-м годзе, і ў верасні 2020 года Лукашенко ішоў па сваіх унутрыпалітычных мэтаў, якія санкцыямі не былі напрост звязаны. Тое самае і наадварот. Прысутнасць санкцый яна не вядзе да нейкага фантастычнага непаграшэння сітуацыі, а не вызваляе таму палітвязь. Але трэба разумець, што тыя часы, калі б мы уявілі, што санкцыі не існуе проста. У міжнароднай палітыцы такім інструментам ніхто не карыстаецца. Ну, гэта б таксама не прывяло ні да чога добрага. Гэта б не значыла, што заўтра Лукашенко будзе белы і пухнаты, а палітвязні ўсе выйдуць на волю, альбо ўвогуле не будуць з'яўляцца палітвязні. То бок санкцыі гэта рэалістычная частка супрацьдзеяння, тая, на якую зараз Захад здольны. І так, тыя палітычныя лідары, якія спрабуюць расхістаць грамадскую думку на Захадзе і прымусіць Захад да больш рашучых дзеянняў, гэта зразумелая стратэгія, але фактычна санкцыі ілюстроўваюць тую грамадскую думку і той палітычны ўзровень палітычнай ангажаванасці, да якой краіны Захада гатовыя, яны ўсяго фіксуюць. Гэта зараз ўзровень такі. Гэта ні многа, ні мала, гэта часам сімвалічна. Але і сімвалічныя меры ўплываюць на краіну, і таксама
матывуюць яе нешта сваю палітыку змяняць і матывуюць неяк спрабаваць альбо ісці на кантакт, альбо зрэшты вызваляць палітвязняў, бо таксама калі б санкцыі ніколі не ўводзіліся, ці былі б вызваленне палітвязняў мінулае і пазамінулае, таксама наўрад ці было б значна меней матывацыі. Таму я не здольны не схільны ні да некага алармізму, што санкцыі штурхаюць у захад, штурхаюць у Расію, і не схільны да думкі, што санкцыі гэта некая такая вось чароўная палачка, з якой магічна зараз можна Беларусь выратаваць. Не, гэта просто тое ўвасабленне рэакцыі захада, якое на сёння магчымае. І да іх трэба ставіцца акурат да таго, што гэта норма заходняй рэакцыі на такія паводзіны Лукашэнкі, якія мы сёння бачым. Гэта было зрэшты чакана для сістэмы, гэта чакана для знешніх гульцоў. Таму я мяркую, роля санкцый невялікая, не малая, не трэба зводзіць палітычнай дыскусіі да пытання санкцый, якія, на жаль, шмат цяпер як адбываецца. Пытанне такое, калі казаць не зусім журналісцкай мовай, ці пракаціць рэформа Лукашэнку? Што можа перашкодзіць яму застацца пажыццёва кіраўніком Беларусі? Перашкодзіць яму час і гісторыя, бо я ведаю шмат дыктатараў, якія хацелі б правіць ўсё жыццё і нават пасля смерці, каб іх сістэмы заставаліся такія самыя, і не ведаю нікаго, каму б гэта атрымалася. Фактычна, працэс транзіта, як ён будзе запушчаны, нават калі Лукашенко можа уяўляць сабе любыя будаваць схемы, як ён будзе сістэму кантраляваць, ўсё роўна, пэўна, няма пасады больше, чым прэзідэнцкая ў сённяшняй беларускай сістэме, якая б давала болей кантролю над сістэмай. Любая іншая канфігурацыя дае новыя рызыкі. Фактычна мы зараз бачым, што вось гэтая мадэль з беларускім народным сходам гэта, фактычна, так ці іначай капіраванне сістэмы, якую рабіў пры транзіце Назарбаев. Бо проста, нічога лепшага лукашэнкаўцы не знайшлі, ды і цяжка знайсці, цяжка вынайсці некую ідэальную сістэму, проста не існуе. Але нават назарбаевская сістэма не была ідэальная і стварае праблемы. Мы бачылі, як у Назарбаева былі канфлікты з пераемнікам, з новымі палітыкамі, праблемы з тым, якое месца ў сістэме будзе займаць ягоная дачка, якая фактычна робіцца такім важным чалавекам для яго. Гэта ўсё было нават пры тым, што Назарбаев сыходзіў ўсё ж такі, калі ён сам хацеў, а не пасля міжнародных вялікіх пратэстаў, калі не было такой міжнароднай рэакцыі з санкцыямі ў адносінах Казахстана, як цяперка ёсць да Беларусі, калі ў Казахстане была значна лепшая эканамічная сітуацыя, Лукашенко робіць транзіт у, мякка кажучы, вельмі неспрыяльных умовах. І таму верагоднасць, што нешта пойдзе не так, вельмі вялікая. Зрэшты, таму мы бачым вось зараз такое бесконцае адцягванне, пракрастынацыю, калі рэформы адкладаюцца ўвесь час, калі робіцца фактычна вось гэта ідэя надаць беларускаму народнаму сходу паўнамоцтвы змены канстытуцыі, гэта ж таксама такая пракрастынацыя. Бо калі зараз лукашэнкаўцы не знаходзяць некай аптымальнай для сабе канстытуцыйнай мадэлі, яны проста закладаюць опцыю, добра, калі нам нешта патрэбіцца, мы яшчэ потым зменім, прасцей, без рэферэндуму. Але гэта, конечно, ўсё добра, але гэта ж не дае пытанне, якой жа яна мусіць быць, каб лукашэнкаўская ўлада захавалася. І справа ж у тым, што такога адказа на такое пытанне няма. Транзіт так ці іначай, у любой форме, гэта ўсё роўна будзе пачатак канца лукашэнкаўскай сістэмы. Ён гэта разумее, таму яго адкладае. І як ты не спрабуе гэты пачатак канца аформіць, і як не спрабуе захаваць уладу, ўсё роўна, калі ты з яе пакрысе сыходзіш, яна угубляецца. І зрэшты, фактычна, пачаткам да канца сістэмы будзе нават не гэты транзіт, а, канешне, пратэсты 2020 года, бо важна за аналізам дзеянняў Лукашэнкі, ці Пуціна, ці заходніх санкцый, не забываць, што так ці іначай галоўным акторам гэтых пераменаў быў і будзе беларускі народ. І нават калі зараз ягоны голас не надта чутны за тых рэпрэсіяў, якія мы маем, ўсё роўна, як дэманстравалі беларусы ў 2020 годзе, нават часам у самыя цёмныя моманты, у самыя моманты найгоршых рэпрэсій можна пабачыць і самыя светлыя падзеі, самыя светлыя прыклады салідарнасці і самыя нечаканыя праявы, калі народ гэты свой голас уздымае і гучна кажа, чаго ён імкнецца. Да павагі, да грамадскіх правоў, да сумленных выбараў.
і таму калі любы транзіт будзе пачынацца, будзе фактычна ўсё болей магчымасцяў так ці іначай для таго, каб гэты голас зноў гучна прагучаў. Гэтага Лукашенко і баіцца, і, на жаль, як бы не спрабаваў перастрахавацца, мяркую, у нас яшчэ будзе шмат магчымасцяў гэты голас беларусаў пачуць. І на заканчэнне 3 вельмі кароткія і вельмі падобныя пытанні. Будзе Лукашенко праз 10 гадоў кіраваць у Беларусі? Не. Праз 5 гадоў будзе кіраваць у Беларусі? Калі будзе, то вельмі слаба. Праз 2 гады? Праз 2 гады, мяркую, ён будзе акурат у працэсе перахода ад таго, як ён бы хацеў, да вельмі слабого кіравання. Але гэта ўсё, што я зараз сказаў, гэта, так бы мовіць, кансерватыўны альбо негатыўны прагноз. Магчымасць чорных лебедзяў і хуткіх імклівых зменаў яна заўсёды ёсць. Дзякуй, Вадзім. Дзякую. Вы глядзелі канал «Свабода Прэміум». Мы гутарылі з аналітыкам Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзімам Мажэйкам. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка. Абавязкова падпішыцеся на наш канал, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі.